Прадстаўнікі Міністэрства спорту і турызму, выканаўчых уладаў, рэспубліканскіх федэрацый і клубаў, спартыўныя медыкі. Дэлегаты з усіх абласцей сабраліся ў Брэсце, каб абмеркаваць праблемы падрыхтоўкі спартыўнага рэзерву Беларусі ў рэгіёнах. На думку міністра спорту і турызму, сёння рэгіянальны сегмент займае пачэснае месца ў айчынным спорце. Вложение средств, вложение в спорт, условия, которые созданы для спортсменов, сегодня требуют того, чтобы и отдача была соответствующая. И мы сегодня видим, что на примере, опять же, Брестской области выступления спортсменов Брестщины на различного рода соревнованиях, плавании, в том же в легкой атлетике у нас растет достойная плеяда спортсменов, которые в ближайшее время могут и должны заявить о себе на мировой арене на самых высокого уровня. Дэлегаты пазнаёміліся з дзейнасцю найбольш значных аб'ектаў абласнога цэнтра, накіраваных на фарміраванне і ўдасканаленне спартыўнага рэзерву в области. Напрыклад, абласное вучылішча алімпійскага рэзерву сёння добры прыклад спалучэння сучаснай матэрыяльна-тэхнічнай базы, спецыялізаваных спартыўных залаў і пляцовак, камфортных побытавых умоў і прафесійнага кадравага составу. Та программа училища Олимпийского резерва, которая в нашей стране, это правильная программа, которая уже очень много лет существует в Беларуси. И как среднее звено мы являемся ключевым. Конечно же, наша основная задача – это связать с высшим спортом. То есть мы стараемся отобрать самых талантливых детей в наши стены. На спецыялізаванай выставе можна было пазнаёміцца з разнастайнымі дасягненнямі ў справе спартыўнай падрыхтоўкі і суправаджэння. Ад адзення і спартыўнага інвентара да сучасных гаджетаў, тэстуючых унутраныя рэзервы чалавека. В прошлом году, в ноябре месяце, мы запустили новый цех по производству пластиковых лыж. Теперь в Беларуси есть свои лыжи, на которых могут кататься как спортсмены, так дети, так и каждый, кто хочет отдохнуть и провести здоровый образ жизни. В настоящее время спорт – это спорт новых технологий, именно с позиции биомеханики движения. Потому что там находится экономизация движения, резерв развития спортсмена. Не только физические кондиции важны, да, для человека, но и в большей степени биомеханика. И действительно кинематика движения, пространственно-временные параметры движения, то есть те параметры, которые самые важные для спорта. У межах сустрэчы адбыўся семінар, дзе дэлегаты абмеркавалі найбольш актуальныя накірункі айчыннай спартыўнай медыцыны, у тым ліку забеспячэнне спартыўнай падрыхтоўкі на рэгіянальным узроўні і антыдопінгавую праграму. Прадстаўнікі Палескага дзяржаўнага універсітэта падзяліліся сваімі распрацоўкамі ў галіне аптымізацыі трэніровачнага працэсу. В наших лабораториях представлены врачи, генетики, психологи, люди разных направлений и специалисты разных профилей. Формируя бригады и работая со спортсменами на сборах, на учебно-тренировочных сборах, мы помогаем оценить эффективность тренировочного процесса, быстроту восстановления, но, естественно, предлагаем методики эффективной реабилитации спортсменов. Таксама удзельнікі калегіі наведалі Брэсцкую крэпасць, дзе ўшанавалі памяць герояў Вялікай айчыннай вайны. Вераніка Якавец, Владзімір Казакоў, Тыгран Акапян, тэлерадыёкампанія «Брэст».